радується серце тих, хто шукає Пана. Шукайте Пана і Його моці, шукайте завсюди Його обличчя. Пан вічно пам'ятає про свій заповіт. Ви потомство Авраама, Його слуги, сини Якуба, ви Його вибраные. І Он Пан Бог наш, на всій землі Його правосуддя. Пан вічно пам'ятає про свій заповіт. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Овечки мої слухають голос мой, каже Пан, і я ведаю їх, і вони йдуть за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тобі, Пане. У той час Jezus, вийшовши з синагоги, прийшов з Якубом і Яном у дом Симона і Андрея. Теща Симона лежала у гарачці, і одразу сказали Єзусу про її. І він підійшов і підняв її, узявши за руку. І прийшла в її гарачка, і жінка почала служити їм. Коли ж настав вечір, і коли зайшло сонце, приносили до його всіх недужих і опантаних злими духами. І увесь город собрався перед дверима. І он же оздоровив многих, які терпели на різні хвороби, і вигнав многих злих духов, і не дозволяв злим духам казати, що вони ведали його. А раніцею, уставши вельми рано, вийшов і пішов в пустинне місце, і там молився. Симон і ті, хто був разом з ним, пішли за ним. І коли знайшли його, кажуть йому: «Усі шукають тебе». І він каже їм: «Пойдем куди-небудь у ближайші містечки, каб там проповідувати, бо я дзеля гэтага прийшов». І проповідував ён у синагогах їхніх по всій Галілеї і виганяв злих духов. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядзем на хвилинку, браты і сёстры. Мы сёння чуем працяг Евангелия Марка, калі Езус ужо пасля цудаў вызвалення чалавека апантанага у сінагозе ў Кафарнаум прыходзіць у дом, у гасціну да Сымона. Мы чуем, што прыйшлі з Якубам і Янам у дом Сымона і Андрэя. І можам, напэўна, трошачкі так, можа, каб мы разумелі, ведалі для сябе, бо асабліва гэта вельмі праслежваецца ў Евангеліі паводле Яна, але таксама Марк, ён імя Пятра ужывае Сымон тады, калі яшчэ Пан Езус не надаў яму гэтага імя, хаця у розных апісаннях паклікання Пятра, вось менавіта гэта імя «ты, Сымон, сын Йоны, будеш называцца Пётр», да, яно некаторых, адзін з евангелістаў піша, што ён так назваў Сымона на пачатку паклікання. Але так чи інакш, каб мы гэта разумелі, бо часамі для разважання такі вось, як бы здаецца, што ж тут такога? Напісаў Сымон, да, бо ведаем, што гэта Пётр, але гэта мае сэнс, бо калі Езус надаваў імёны, змяняў некаторым людзям імёны, вось менавіта Сымону, называючы яго Пятром, то ў поўным сэнсе ён як бы даваў яму такое новае заданне, да? Тое пакліканне, якім яго кліча за сабою, то вось менавіта змяняючы імя дае як бы канкрэтнае вось менавіта такое заданне, такое благаслаўленне. Мы ведаем, што Пётр гэта скала. Але добра, ідзем далей. Мы чуем, што вось менавіта Якуб і Ян, гэта таксама два браты, прыходзяць з Езусам у дом Сымона і Андрэя. І мы ведаем, чуем, што цёшча Сымона ляжала ў гарачцы, хварэла.
І адразу менавіта Езусу сказалі пра яе. Можам сабе ўявіць, да, што прыходзіць Езус, вітаецца, но хто-то там, можа, адказвае на гэта прывітанне. Мы не ведаем, дзе жонка Пятра была. Як была цёшча, то павінна было быць жонка. Можа, ён быў вдавец ужо на той момант. Мы не ведаем, Евангелія ўвогуле пра гэта нічога не кажа, Пётр таксама пра гэта ніколі нічога не скажа. Всялякім разе у яго доме, да, менавіта жыла, вось менавіта гэта цёшча, у ягоным доме. Але яна хварэла. І Пётр чи Андрей кажа, да, ну, хворы чалавек у нас тут у доме ёсць. І Езус падыходзіць да цёшчы Пятровай, паднімае яе, узяўшы за руку. І мы чуем, што прайшла ў яе гарачка. І жанчына пачала служыць ім. Вельмі такі самаакранальны момант. Жанчына аздароўленая, набірае сіл, паднімаецца і адразу распачынае служыць. Адразу распачынае што-то рабіць. Бо вельмі часта мы хворыя тады, калі не рэалізуем свайго паклікання, якім Бог мне адарыў. Я не кажу цяпер толькі выключна пра нейкія хваробы фізычныя, бо перш за ўсё гэта хваробы духоўныя нашыя. Потым за імі, за духоўнымі хваробамі ідуць хваробы фізычныя. Бо калі хто-то захварэў, понятно, не можна кожную хваробу падпісваць пад гэта, але такія хваробы, можа быць, цяжкія, доўгатрывалыя, якія цяжка лечацца, вельмі часта маюць сваю аснову ў хваробе духоўнай. І вось менавіта, калі мы не чуем у сабе гэта прагнення, служэння, у той форме, у тым выглядзе, да якога Бог мяне паклікаў, бо, напэўна, інакшае служэнне будзе сястры законнай, святара, бацькі ў сям'і, маці, жонкі чи мужа. Інакшае будзе служэнне чалавека, які пакліканы да спаўнення некай місіі ў супольнасці, будзе гэта кіраванне, бо, ведаеце, чаму мы сёння маем так шмат розных праблемаў на ўзроўні нашага грамадства. І не толькі нашага, это ўсіх касаецца дзяржаваў, розных формах кіравання, які бы не існавалі, таму што тыя, хто адораны якой-кольвек уладай, яны не чуюцца да таго, што яны пакліканы да служэння. Вельмі часта улада выкарыстоўваецца і разумеецца як панаванне, як тое, што я магу, тое, што са мной павінны лічыцца, тое, што я магу зрабіць і павінны ўсе слухаць, але так насамрэч, кожнае пакліканне з'яўляецца пакліканнем да служэння. І вось менавіта цешча Пятра, яна гэта разумела, там не ведаю на якім узроўні, але пасля таго, як адышла гэта хвароба фізычная, гарачка, яна устае і служыць. Яна магла таксама сесці, слухаць пана Езуса, і магла это зрабіць. І шмат так людзей, которые так рабілі, якія проста, можа, у пэўным сэнсе яшчэ там не былі, не зразумелі, не адчулі, не вычулі тое, да чаго яны цяпер здольны, што яны могуць. То вось менавіта мы, як лічым сябе хрысціянамі, як лічым сябе католікамі, як лічым сябе людзьмі, якія веруць у Бога, а любім часта казаць, што Бог са мною, Бог у маім сэрцы і гэтак далей, такія красівыя словы гаворым, але если нема служэння, то гэта ўсё блеф. Это ўсё няпраўда, это толькі, кажуць, жаданае за дзейснае преподносіцца. Это ложь. Наша служэнне, гэта ёсць выкананне нашага жыццёвае паклікання. Перш за таго, што Бог мяне паклікаў да жыцця, гэта ўжо пакліканне да служэння. Паглядзіце, анёлы, если мы бярем істоты, якія нашмат мандрэйшыя за нас, мацнейшыя, яны заўсёды менавіта і выступаюць у Святым Пісанні як тыя, якія служаць Богу, а нават служаць нам, як нашы анёлы-ахоўнікі, ці тыя анёлы, якія прыходзілі з нейкай місіяй, скіраванай Богам да чалавека. Яны не выконвалі сваю там нейкую волю,
злы дух, да, ён хоча, каб мы выконвалі, каб служылі яму. Злога духа мы не можам нейкім чынам прымусіць, каб ён служыў нам. Як он что-то робіць па нашай просьбе, то ён ад нас возьме вельмі добрую зарплату за гэта. І яна будзе нашмат-шмат большая, ніжели то, што ён нам там дасць. Бо можа шмат дасць нам злы дух у гэтым свеце матэрыяльным. Хочаш грошы, папрасі злога, дасць. Ну, якая цена гэтага будзе, то мама не гаруй, не праблема. А вось менавіта служэнне хрысціянскае, яно нас бароніць ад таго, да, чтобы мы впадали вось менавіта гэты в прапановы злога духа, якім з'яўляецца першую калею, гэта ганарыстасць, пыха, гордасць. Бо гэтым сам злы дух супрацівіўся Богу. І вось бачым гэту паставу служэння. І потым мы чуем, што перад тым, як настаў вечар, зайшло сонца, прыносілі да Езуса шматлікіх нядужых, апантаных злымі духамі. Увесь горад сабраўся перад дзвярыма дома Пятра. І ён аздаравіў многіх, якія цярпелі на разныя хваробы, выгнаў многіх злых духаў. Але мы чуем, што многіх это не ўсіх. Езус аздаравіў многіх, но не ўсіх. Не ўсіх тых, хто прыйшоў, не ўсіх тых, каго прынеслі. Чаму? Таму што, перш за ўсё, каб сталася здараўленне фізычнае, павінна было стацца здараўленне духоўнае. Гэты чалавек павінен быў пакаяцца, паверыць у тое, што Бог хоча яго добра, што Бог хоча яго здароўя, хоча яго радасці. Не ўсе гэта верылі. Некаторыя прыходзілі, чи некаторых прыносілі да Пана Езуса, як да нейкага чудатворцы. Ты, Божа, мне памагі, но я астануся жыць так, як жыў да гэтага. Да, як краў, то краў, як кляў, то кляў, як пляткаваў, так пляткаваць буду, але ты мне дай. І тады ў нашым жыцці нічога не адбываецца. Бо калі б мы так хацелі бы затрымацца над сваімі просьбамі, малітвамі, якія мы ўзносім, то, поверьте мне, мы бы знайшлі бы, што фактычна 99,9% нашых малітваў – гэта малітва эгоізма. Што мы просім, нават просячы здароўя для другога чалавека, нават просячы. Вельмі часта гэта таксама наша гардыня. Асабліва, ведаеце, як часамі людзі прыходзяць, просяць, каб сын чи муж не піў. І кажу, неправільна моліцеся. Не прасіце, каб не піў. Прасіце, каб спаткаў Бога, каб не захацеў сам ужо так жыць. Бо як яму Бог закрые рот, то ён з роспачы павесіцца. А калі ён сустрэнецца з Богам, то ён сам будзе бароцца, змагацца за сябе, за сваё здароўе, за сваё жыццё, за сваю будучыню. Гэта будзе зыходзіць ад яго. А так, каб не піў. І нічога не адбываецца, як пілі, так п'юць. Там чаму? Бо мы хочам святога спакою. Свенты спокой, каб быў. Каб ён ужо... Мы ўжо не верым, што ён не можа не піць. Молячыся часамі аб тым, каб падышла хвароба, чи нейкая справа адвярнулася на добрае, вельмі часта, калі это ўжо такая справа доўгая, зацяжная, мы вельмі часта нават уже не верым, што так можа што-то змяніцца. Але так, каб уже быў бы святы супакой, каб ён уже як прыйшоў, то хай хоць ціха ляжа спіць. Да, каб ён ужо не выносіў з хаты, каб ён хаця бы ж там што-то з гэтай зарплаты прыносіў. Это ўжо так для параўнання кажу. І таму нават Езус, ён не ўсіх злых духаў выгнаў з усіх, бо не ўсе менавіта прагнулі адмовіцца ад таго, што стала прычынай іх апантання. Не ўсе былі аздароўленыя, бо яны не хацелі вельмі часта адмовіцца ад тых грахоў, якіх сядзелі. Памятаеце, калі пан Езус аздаравіў чалавека пры садзаўкі этой Сілуэ, як это па-беларускі будзе, не ведаю, але ён тады казаў, сустрэўшы яго ў святыні, кажа, ідзі, больш не грашы, каб больш чаго горшага табе не сталася. Грэх з'яўляецца прычынай нашых праблемаў, нашых хваробаў. І чуем, што калі, вядома, гэта быў натоўп, гэты рух пры доме Пятра, тыя людзі прыходзілі, крыкі гэтых апантаных, праўда, можа, стон хворых, пакалечаных людзей. Езус моліцца над імі, падыходзіць. Але
чуем, што потым раніцай устаўшы вельмі рана выйшаў і пайшоў у пустыннае месца і там маліўся. І ягоныя вучні, і Ян з Якубам, і Сымон і Андрэй, яны былі, напэўна, вельмі здзіўленыя убачаным. Вельмі таксама гэта перажывалі, бо зразумелі, што Езус нейкі незвычайны. Штосьці ён, праўда, хто-то такі, ці то прарок, ці, можа, той месія, але таксама на месію разумелі так спецыфічна, так, як гэта было прынята. І тады вось менавіта паўстае Сымон зрана, бачыць нема Езуса, як знік той, каля якога так было цікава быць, і шукае яго, і знаходзіць яго там, праўда, у пустынным месцы, і тады кажуць яму: усе шукаюць цябе. Як бы так гучала, што Езу, усе шукаюць, дзе ты дзеўся, там зноў прыйшлі яшчэ новыя людзі, уже, можа, з другіх вёскаў папрыходзілі, усе цябе шукаюць. І здаецца, ведаеце, Езус павінен быў бы сказаць, на наш такі погляд людскі, ой, точно, все, зараз яшчэ трошачкі я тут памалюся, 2 минуткі, 2 хвіліначкі, зараз пойдзем, бо сабраліся, і гэта ўвесь натоўп. Але Езус кажа інакшае, кажа Сымону менавіта, што пойдзем куды-небудзь у бліжэйшыя мястэчкі, каб там прапаведаваць. І такое здзіўленне. Мяне заўсёды гэта здзіўляла на пачатку. Цябе ж там шукаюць, да цябе там столькі прыйшло. А Езус менавіта адыходзіць з гэтага места. Але ён кажа, для чаго ён прыйшоў. Езус не прыйшоў для таго, каб аздараўляць хворых і выганяць злых духаў. Бо ён прыйшоў прапаведаваць. Ён кажа, бо я дзеля гэтага прыйшоў прапаведаваць, казаць слова, сваё Божае Слова. І толькі тады, калі мы распачнем прынимаць гэтае Слова, толькі тады мы распачнем вяртацца да здароўя, да паўнаты жыцця. Калі начнем слухаць Езуса. Даражэнькія, не работает так, что я приду, попрошу свечку, поставлю, Езу, дай мне, но не хочу слушать Его. Не работает так. Никогда так не будет. Толькі на пачатку мы яго слухаем, у нашым сённяшняй рэчаіснасці чытаем Святое Пісанне, разважаем, слухаем Езуса. І потым, калі мы ўжо дарастаем да таго, каб адмовіцца ад таго ці іншага граху, які робіць ва мне рану, які з'яўляецца прычынай маіх хваробаў, напасцяў, бедаў, праблемаў, дэпрэсій і так далей. І толькі тады мы становімся здольнымі таго, каб прыняць дар аздараўлення. І прапаведаў на сінагогах іхніх па ўсёй Галілеі, выганяў злых духаў, так чуем мы менавіта у Евангеллі, прапаведаў у сінагогах. Сінагога, синагейлон, тлумачыцца з габрэйскага як дом Божага Слова, месца Божага Слова, сінагога так тлумачыцца. То есть ён прапаведаў там, дзе прапаведавалася ад вякоў у іудаізме Божае Слово. Ён сам прыходзіць там, як Бог, як пачатак, як альфа і омега, як той, у якого было Слово на пачатку, і ён адкрывае свае вусны і кажа Божае Слово. І толькі там і тады мы чуем, што вось менавіта выганяў злых духаў, таму што людзі, якія чулі Слова, якое дакраналася да іх сэрцаў, не хацелі ўжо жыць так, як жылі да гэтага. Таму жадаю кожнаму з нас, каб мы насамрэч таксама не прагнулі жыць так, як жылі, а каб Божае Слово настолькі змяняла наша сэрца, дазвала нам настолькі моцы і сілаў, чтобы мы прагнулі да змены свайго жыцця, праз гэта таксама да таго, каб выпрацаваць у сабе паставу служэння усім тым людзям, да каго Бог мяне пасылае, і ўсіх тых людзей, якіх ставіць на маім жыццёвым шляху. Амен. Праз пасрэдніцтва Хрыста ўзнясём да нашага Айца ў небе супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб нястомна абвяшчаў добрую навіну ўсім людзям, Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб Бог заўсёды меў у сваёй асаблівай апецы, Цябе просім. Молімся за людзей, якія навярнуліся, каб вытрывалі на шляху, які вядзе іх да Бога, Цябе просім. Молімся за дзяцей бяздомных і пазбаўленых бацькоўскай апекі, каб знайшліся людзі, які б змянілі ім бацькоў, Цябе просім. Молімся Божае благаслаўленне, апеку Маці Божай, усялякіх патрэбных ласкаў Божых для сям'і Шукіловіч, таксама для Луцы, Александра і Дмітрыя. Цябе просім.
Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб пра шчырае шуканне Божай волі мы здолелі вырашаць усе нашыя праблемы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, прымі ласкава просьбы, якія мы да Цябе ўзносім, і дапамажы нам прымаць рашэнні згоднай з Твоей воляй праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Промінь зорки з неба ліўся, цішыню начных далін. Нарадзіўся, нарадзіўся, нарадзіўся Божы Сын. Нарадзіўся, нарадзіўся, нарадзіўся Божы Сын. Зорка з неба ярка свеціць, сеє сянне по зямлі, каб дарослыя і дзеці да Хрыста свой шлях знайшлі. Каб дарослыя і дзеці да Хрыста свой шлях знайшлі. Маліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Божа, нехай будзе Табе даспадобы ахвяра Твайго люду, праз якую ён дасягае асвячэння і атрымлівае тое, аб чым шчыра просіць, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце, Узносим їх до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, Божа, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче Усемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам Христовым целам і жывою святыню Духа Святога, дзеля хвалы Тваёй безмежнай мудрасці. Таму мы разам з хорамі анёлаў праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який идет в имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды Ты, Божа святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Вызнаем Твое Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалёг у любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй молімся да Отца Нябеснага, як нас навучыў Jesús Христос. Ойче наш, который есть у небе, святейся имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Твоёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягонную. До наших сердцев, что заснули, сегодня без звон, каб мы очнулись, бо час настал, дитя на свет приходить, а разом з ним любов до нас сиходить. Маленький у яслях тихо спить, маленький побач з пречистой маті. Небо блищить і земля блищить для этой маленькой любови. Маленький у яслях тихо
для гэтай маленькой любови. Откинем зло, злом нельга забавляться, чистой слезой нам треба ратоваться, бо час настав, дитя увесь света будить, а разом з ним любов до нас сиходить. Маленький у яслях збавить свет, любов маленькую заховаймо, небо дрижить і земля дрижить ад гэтай маленькой любови. Молимся. Усемагутны Божа, покорно Цябе просім, каб тыя, каго Ты падмацоўваеш сваім сакраментам, годна Табе служылі і сваім жыццём былі Табе даспадобы праз Хрыста Пана нашага. Амен. Вялікі дзякуй за дар супольнай малітвы. Хай на гэты надыходзячы дзень, сённяшні вечар мы былі умацаваны Божым Словам, а таксама вялікім прагненнем служэння там і тым, каго Бог нам ставіць на нашым жыццёвым шляху. Пан з вамі. І з духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідіться ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Вирушаймо до стоянки, кличуть Єзус і Паненка. Привітаймо немовляті і Марію Його маті. Привітаймо немовляті і Марію Його маті. Єзу люби нам жаданий, Твой приход здавен, чеканий, вістілі Його пророки, і чекали усі народи, вістілі Його пророки, і чекали усі народи. Божає дитя вітаєм, що у яслях тут спочиває, немовля, що моцей Бога перемог шатана злого, немовля, що моцей Бога перемог шатана злого. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną, niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.